Упершыню за 20 гадоў гран-пры міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні на славянскім базары ў Віцебску могуць не прысудзіць. Дагэтуль такое адбывалася толькі двойчы ў 1992 і 1994 годах. Сёлета ўдзельнікі з Беларусі і Украіны па выніках двух конкурсных дзён набралі аднолькавую колькасць балаў. І якое рашэнне прыме журы, застаецца загадкай. Наш корэспандэнт Вольга Шмаргун уважліва сачыла за вакальнымі спаборніцтвамі і раскажа пра іх падрабязней. У першы конкурсны дзень маладыя выканаўцы на сцэне летняга амфітэатра традыцыйна спяваюць славянскі хіт у суправаджэнні нацыянальнага канцэртнага аркестра Беларусі пад кіраўніцтвам Михаила Фінберга. Па выніках першага дня журы міжнароднага конкурсу найбольш уразілі выступленні прадстаўнікоў Беларусі, Расіі, Украіны і Сербіі. Ім выставілі прыблізна аднолькавыя адзнакі і назваць безумоўнага лідара было складана. Другі дзень конкурсу, калі са сцэны летняга амфітэатра гучалі сусветныя хіты, дадаў інтрыгі. Беларус Ягор Шаранкоў з песняй групы Queen We Are The Champions атрымаў не толькі высокие адзнакі от журы, а и вельмі теплый прием витебской публики. Спасибо всем вообще огромное белорусским нашим жителям за этот невероятный поток эмоций и поддержки, которую они в мой адрес выплескивают, не стесняются. Это на самом деле очень приятно и очень воодушевляет и вдохновляет. За плячыма украінца Ўлада Сытніка мноства вакальных спаборніцтваў рознага ўзроўню, аднак менавіта міжнародны конкурс на славянскім базары ў Віцебску самы значны для спевака. Яго выступленне журы ацаніла даволі высока, і па суме балаў за 2 дні канкурсанты з Беларусі і Украіны параўняліся. Аднак Улад, хотя и усміхаўся журналістам, не мог схаваць расчараванасці такім вынікам. Я просто немножко перенервничал, потому что выступление на конкурсе и на концерте – это две большие разницы. Я очень давно не принимал участие в конкурсах, и я действительно очень сильно переживал. Эмоции зашкаливают, огромный зал, зритель очень теплый. Огромное спасибо Беларуси за гостеприимство. Я уже все это пережил, теперь посмотрим, какие будут результаты. Ненамного отстала от двоих лидеров Невена Бажович с Сербии, а вось россиянка Лилия Вельтман засталась не зусім задоволенной своим выступлением у другі конкурсный день. Яна набрала крыху меньш баллов и займае цяпер 4-ю позицию. Однако это не выключае яе со спису потенциальных пераможцаў конкурсу. Артисты – это всегда сомневающиеся люди, поэтому и в себе, и вообще во всем, что происходило на сцене. Ну, я не могу сказать, что я довольна. Есть какие-то моменты, которые можно было сделать лучше, но ничего страшного. Было как было, и уже ничего все равно не изменится. Інтрыга міжнароднага конкурсу застаецца нявырашанай. Згодна з палажэннем, уладальнік гран-пры павінен апярэджваць астатніх удзельнікаў мінімум на 3 балы. Да таго ж, дзяліць гран-пры і першую прэмію паміж некалькімі удзельнікамі нельга. Залішне нагадваць, што правілы створаныя для таго, каб іх парушаць. Конкурс был довольно сильный, по-моему, самого яркого, который лучше всех остальных, не нашлось вроде бы. Так что нам было тяжело немножко принимать решения, но есть победитель, есть хорошие конкурсанты, то есть хорошее впечатление с этого славянского базара. Слово гран-пры пакуль не выкраслена і са сцэнарыя ў вядучых афіцыйнай цырымоніі закрыцця фестывалю мастацтваў. Менавіта падчас яе сёння ўвечары на сцэне летняга амфітэатра і ўзнагародзяць пераможцаў міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні. Вольга Шмаргун, Александр Рындзін, Ян Пчэльнікаў. Навіны Віцебск.